І там было шмат тэхнікі ваеннай РФ. А я гэтыя дадзеныя перадавала ўкраінскаму баку. Затрымлівалі мяне на вачах у дзяцей, на мяне апранулі кайданкі. Адзін стаяў заўсёды перада мной і цэляў у мяне, а другі стаяў у мяне за спіной і таксама цэляў у мяне. Пачалі пагражаць тым, што адбяруць у мяне дзяцей, і мне паабяцалі, што мне ўстрояць тэрор. Дарэчы, нашая размова ёсць на канале кіберпартызанаў. Я на сабе ведаю, што такое беларуская салідарнасць. Ну вось, вы можаце набыць сабе сувенір, які можа калі-небудзь стане пашпартам. Дзе гэта будзе храніцца? Хто будзе адказны за даныя? Кабанчук. Вітаю спадарства, на маім канале сёння свята, бо у рубрыкі «Хто ты гэткі» з'явілася такая прыгажуня-беларусачка, актывістка, палітычны дзеяч, проста неабыякавы чалавек Марыся Кіевец. Вітанчкі, вітаю ўсіх. Дзякуй за тое, што пагадзіліся паразмаўляць са мной. Першы раз мы з вамі пабачыліся ў Польшчы. І звычайна, калі я сустракаю неабыякавых беларусаў у Польшчы, гэта сведчыць аб тым, што ім трэба было з'ехаць з Беларусі. Вось хацелася б у вас запытацца, чым вы займаліся ў Беларусі, што мы з вамі пабачыліся ў Польшчы? Ну, я, як і большасць неабыякавых беларусаў у 2020 годзе не змагла проста стаяць у старонцы і глядзець на тое, што адбываецца. Таму таксама удзельнічала ў акцыях пратэсту, выходзіла ў ланцугі салідарнасці, рабіла тое, што магла. Таму лёс вымусіў мяне пакінуць Беларусь дзеля бяспекі не толькі маёй, але і маіх дзяцей. Тобто карнікі націснулі і на дзяцей таксама? Яны ціснулі ў першую чаргу на іх, таму што мяне затрымлівалі ў Беларусі. І пры затрыманні яны там штосьці пыталіся мне ў галаву ўбіць, але потым сказалі, што тут няма з кім размаўляць. Ну, то бок яны ўбачылі, што не могуць на мяне ціснуць праз нейкія там мае асабістыя абставіны, але пачалі пагражаць тым, што адбяруць у мяне дзяцей аддадуць у розныя дзіцячыя установы, таму што, нягледзячы нават на тое, што ёсць там бабулі і дзядулі, і у дзяцей будуць свае краты. Таму, у першую чаргу аргументам была бяспека дзяцей. Дзякуй, я прыблізна так і разумею гэтую сітуацыю. Чаму я запытаўся, каб вы агучылі, таму што на маім канале не толькі беларусы, бо беларусы разумеюць тое, што адбываецца. І нашыя сябры з розных краінаў, насамрэч, яны нам вераць, але гэта да такой ступені, вось гэтая карная сістэма жорстка сябе паводзіць, што гэта іной раз не хочацца верыць. Просто немагчыма. Але гэта праўда, насамрэч. Ціснуць на самае балючае. Добра, вы у Беларусі разышліся неяк мірна, не мірна, вось якія эксцэсы, можа, былі на працы, ці, можа, яшчэ дзесьці? Я не магу сказаць, што гэта было мірна, таму што ціснулі з усіх бакоў. Неаднойчы мяне судзілі па артыкуле 23.34 за пікетаванне, і апошнім было 19.11 распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Я у асабістай перапісцы пераслала нейкае паведамленне пра становішча вайны ва ўкраіне, бо гэта ўжо было пасля пачатку вайны. Да затрымання мяне звальнялі з працы, звальнялі таксама прымусова, таму што пасля ліквідацыі фонду беларускай мовы у Беларусі я не смагла проста прамаўчаць і пракаментавала, што у хуткім часе усе беларусы, якія ў Беларусі ведаюць беларускую мову, будуць прызнаны экстрэмістамі і тэрарыстамі. І на наступны дзень ужо мяне выклікаў да сябе дырэктар, як кажуць, на дыван, і пачаў размову з таго, што я мушу пісаць заяву, што я хочу звольніцца. На што я адказала, што не, я не буду. І мне паабяцалі, што мне ўстрояць тэрор. Дарэчы, нашая размова ёсць на канале кіберпартызанаў. Таму можна азнаёміцца нават.
І вось ён сваю абяцанку стрымаў. Ну, то бок, ён зрабіў усё магчымае дзеля таго, каб мяне звольніць. Ужо з наступнага дня гэтыя карнікі, якія працуюць у іванаўскім ЖКГ, пачалі рабіць маё жыццё складанейшым. Таму што рэпрэсіі, то бок, яны ціснулі з усіх бакоў і праз мяне пыталіся мяне там злавіць, што я там, можа, спазняюся на працу ці дрэнна выконваю абавязкі, так і праз маіх падапечных, таму што я была загадчыцай лабараторыі, то бок я адпавядала за ўсіх сваіх працоўнікаў. Таму, але, прабачце. Не, я заслухаўся, я не перашкаджаю. Так, у іх не вельмі ўсё атрымлівалася, таму што загад ім далі зрабіць гэта ўсё цягам 2 тыдняў, альбо максімальна, можа, месяц ім давалі на тое, каб я ўжо звольнілася. І у іх не атрымалася, гэта ўсё зацягнулася амаль на паўгады. Але гэта былі такія вельмі складаныя для мяне паўгады, таму што насамрэч я вельмі любіла сваю працу. Я на працу заўсёды хадзіла як на нейкае свята. То бок, я наўмысна абрала такую прафесію, я любіла тое, што я рабіла. І я да ўсіх людзей ставілася добра, і я лічу, што я добра працавала. Вось, і калі мяне звальнялі, паўгады вось яны пыталіся знайсці нейкія рычагі дзеля таго, каб мяне звольніць. І насамрэч мяне потым звольнілі за тое, што некалькі лямпачак перагарэлі. Так, я не зрабіла план па макулатуры, не здала. І журналы ў нас у лабараторыі былі не ў такім выглядзе, як хацела санстанцыя. То бок, проста трэба было памяняць месцамі графы. Вось, і ведаеце што? У нейкі момант я нават пачала сабой ганарыцца. Таму што калі мяне звольнілі вось за такія дробязі, так, то насамрэч у Беларусі ніхто не мусіць зараз працаваць. Таму што, лямпачка гэта такое. Яна зараз гарыць, праз хвіліну яна можа не гарэць. А ў нас па лямпачкам было 5 судовых паседжанняў. Бо я пайшла на абарону сваіх правоў па заканадаўстве. Спачатку была камісія па спорам, там па працоўным спорам, менавіта у ЖКГ, на базе ЖКГ. А потым я пайшла ў суд. Таму, вось гэта было... Пра суд раскажыце, калі ласка, прабачце, таму што гэта цікава. Не хочу вас супыняць. Адзінае, што каб не забыцца, я дам таксама рэмаркі. Вось пані кажа за беларускую мову, што калі ты выкарыстоўваеш беларускую мову, панесці адказнасць за гэта. І насамрэч гэта так. Адзінае, што падкрэслю, што не мае такога закона, дзе нельга размаўляць беларускай мовою, але калі ты размаўляеш беларускую мовою, да цябе адразу ўзнікаюць пытанні, а не змагар ли ты. Вось, таму вельмі складанае у нас становішча ў Беларусі. І да, вось гэтая гісторыя, яна зноў для мяне вельмі кранальная, але пакуль паўплываць мы на гэта не можам. Прабачце, давайте працягнем праз суд, вось як гэта адбывалася. Давайте. Я падала позву ў суд. Кіраўніцтва ЖКГ было вельмі здзіўленае, таму што яны ўвогуле ніколі з такім не сутыкаліся. А тут прыйшла нейкая Марыся, якая адстойвае свае правы праз суд. То бок, я гэта ў Беларусі не звыкліся з такім, што хтосьці ідзе з позвай у суд, каб абараніць сябе. То бок, там усе звыклі, што па загаду можна звольніць, там ці даць загад, і чалавек сам зробіць тое, што трэба. А тут Марыся, за якой, па сутнасці, ніхто не стаіць. То бок, якую няма каму абараніць, і яна пайшла ў суд, ведаючы, што суды не працуюць, што судовая сістэма, вось, на жаль, у Беларусі таксама ўсё робіць па загадах. Я калі прыйшла ў суд, першае паседжанне мне вельмі спадабалася, таму што на той момант суддзя не ведаў, што гэта палітычна матываваная справа. То бок, ён разглядаў гэта ўсё па закону, так, як яно мусіць быць. Ён задаваў вельмі правільныя пытанні да іх, таму што там так сталася, што выклікалі камісію, не камісію, на мяне выклікалі
як гэта правільна выразіцца, карацей, мяне правяралі ахрана бяспекі, вось менавіта прадпрыемства. Так? Яны прыехалі да мяне ў лабараторыю, каб праверыць, ці ўсё згодна нормам. І вось ахрана бяспекі знайшла, што у нас у лабараторыі некалькі лямпачак, яны не проста перагарэлі, яны былі тусклыя. То бок іх, ўжо, можа, трэба было б замяняць, але гэта было зроблена, калі я ўжо тыдзень знаходзілася на звальненні з-за таго, што ў мяне хварэла дзіцё. То бок мяне тыдзень не было на працы, і вось толькі праз тыдзень яны прыйшлі і агледзелі, што гэтыя лямпачкі ўжо хутка трэба будзе мяняць. І вось у судзе я гэта паказала, і тым больш, што ў мяне быў вось гэты лісток непрацаздольнасці. Гэта былі мае доказы, так, што вось калі я была на працы, у нас вяліся такія журналы, што ўсё добра, ўсё згодна нормам. А вось калі яны прыехалі, мяне ўжо тыдзень не было, таму я не нясу адказнасці за гэта, таму што, прабачце, у мяне хворае дзіцё, я не на працы, я не магу адказваць за тое, што адбываецца ў час, калі мяне там няма. І у той жа момант на маё месца ніхто не быў назначаны адказным. А гэта, уявіце сабе, лабараторыя, так? То бок там дужая колькасць вялікая хімічных рэактываў. Мы адказваем за пітную ваду для раёну, нават для гораду. То бок, гэта кавалак адказнасці. І на маё месца нікога не назначаюць. То бок, ёсць людзі, якія мусяць назначыць кагосьці адпаведнага і адказнага. Але гэта наўмысна не было не зроблена, дзеля таго, каб вось штосьці знайшлі і павесілі гэта ўсё на мяне. І суддзю гэта таксама зацікавіла. То бок ён задаваў правільныя пытанні. Але калі гэта паседжанне скончылася, мне назначылі, напэўна, праз 2 дні наступнае паседжанне. І ўжо праз 2 дні у гэты перапынак да суддзі падышлі, яму ўсё растлумачылі, і ўжо пытанні стаялі ў адваротным накірунку. Але я ведала, як сябе абараніць, таму што я ведаю свае правы, я ведаю, што згодна заканадаўству я не абавязана адказваць за тое, што я не зрабіла. І, то бок, я сябе абараняла, я лічу, нармалёва, таму што калі далі слова юрысту ЖКХ, то я задавала ёй пытанні такія, на якія яна не магла адказаць. А калі задавалі пытанні да мяне, то я на ўсё адказвала і лёгка, і, так, скажам, годна сябе абараняла. Потым яшчэ паказала ім ганаровую грамату. Мяне, дарэчы, дырэктар ЖКХ падпісаў падзяку маім бацькам, даслалі за тое, што я добра працую. І я гэта прынесла як доказ, таму што я добры працаўнік, так, не кожнаму гэта выдаюць. Таму я лічу, што больш дырэктар ЖКХ такіх грамат нікому даваць не будзе, таму што гэта выкарысталі супраць іх сістэмы. Але я не была не ўздзіўленая. Суд прыняў бок ЖКХ, і я падала позву ў вышэй стаячы суд, але я туды не трапіла, таму што у мяне тады быў ковід. І там не было ўжо чаго лавіць. Я ўжо добра разумела, што там таксама будзе ўсё вырашана без мяне. Таму вось у судзе былі цікавосткі. Але магу зрабіць такую нібыта заметку, ці што, ці паметку. Было 5 паседжанняў па лямпачках. 5 паседжанняў, на якіх дапытвалі ўсіх, нават маіх лабарантаў. Каму чаго там хапала, каму чаго не хапала, было светла, ці было цёмна, ці калі яны там заўважылі, што тыя лямпачкі не гараць, але вось менавіта па лямпачках было 5 паседжанняў. Слухайте, я зразумеў, што яны хацелі вас выціснуць, і ў іх гэта атрымалось, але першае паседжанне, яно адрозніваецца ад другога. З-за таго, што ўжо быў ціск на самога суддзю. І мне вось цікава, а ён проста па-чалавечы не падыходзіў да вас сам-насам паразмаўляць? Не, а навошта? Мало ли, можа, падышоў бы і сказаў, вы ж разумееце, як у нас вось часта ў Беларусі, вы ж разумееце, я ж не можу. Вось мяне таксама да бацькі прыходзяць,
нават не ведаю хто. Але рыторыка такая, вы ж разумееце, мы павінны хадзіць. Ну, слухайте, тое, што яны могуць сказаць, разумееце вы ці не, я добра разумела, што адбываецца. Разумею я ці не, у мяне пытаўся сам дырэктар на той час. То бок, ты ж разумееш, я абіраю сваё крэсла, а не тваё, але я заўсёды казала, што мне падаецца, гэта вы не разумееце, таму што я выходзіла і я ўсё рабіла дзеля таго, каб у маіх дзяцей была будучыня. А вось вы пра свайго сына не думаеце. Таму суддзя не падыходзіў, тым больш, што гэты суддзя па адным з артыкулаў мяне і судзіў. Ну, то бок, там ужо была накатаная схема. Дзякуй, я зразумеў. Ну, адсюль можна рабіць толькі высновы, што... Ну, я такую выснову раблю. Беларусы шчырыя людзі, якія спрабуюць па законе дабіцца праўды. Калі законы не працуюць, гаспадарства нам трэба проста перафармаціраваць нашу барацьбу. Вось пані Марыся правильно сказала, кожны робіць, што можа, галоўнае не апускаць рукі. Дзякуй. Гэта насамрэч вельмі цікавая гісторыя. У кожнага беларуса неабыякава свая гісторыя, і вось гэта такая ідзе ў капілачку. Цікава, дзякуй. Так, з Беларусі вы выехалі ў Польшчу, былі нейкія перашкоды, ці ўсё лёгка атрымалася? Ну, давайте пачнем з таго, што напярэдадні, увогуле, я да апошняга моманту не збіралася з'язджаць нікуды, ні ў Польшчу, ні ва Ўкраіну, ні ў Літву, нікуды. Я хацела быць у Беларусі, я марыла аб найлепшым лёсе для маёй краіны, для маіх дзяцей, і менавіта дзяцей на маёй радзіме і на іх радзіме таксама. Я не планавала нікуды ехаць. Я пераасэнсавала ўсё, што адбываецца пасля свайго затрымання. Затрымлівалі мяне на вачах у дзяцей, на мяне апранулі кайданкі, затрыманне праходзіла так, ну, складана, таму што яны заляцелі да мяне во двор, я жыла у прыватным доме, у мяне па двары бегала моя сабака. І моя сабака, звычайна, увогуле ні на кого не лаяла. Я нават смяялася, што Берта, ты не сабака, ты кошка. Яна проста да ўсіх падыходзіла, да усіх, хто до нас... А што за парода сабакі? Нямецкая аўчарка. Ну, то бок, сабака вялізная, але яна настолькі была ласкавая і добрая. Яна да ўсіх маіх знаёмых прыходзіла і махала хвастом. То бок, яе маглі пагладзіць, яе маглі паціскаць. І тут я пачула, як у нас адкатныя варота, і таму яны грахочуць, калі адчыняюцца. Я пачула, як адчыняюцца варота, а гэта была раніца. І залаяла моя сабака, і такі гучны нейкі грукат у дзверы. Я думала, яна кагосьці там ужо грызе, і ў мяне першая думка, хоць бы з чалавекам усё было добра. Таму што я ні разу яшчэ не чула, каб моя Берта так лаяла на кагосьці. Я адчыняю дзверы, мне штосьці там крычаць, а я гляджу, дзе моя сабака. Так? І я з гэтага чалавека выглядаю, а ёй ужо цэляцца у галаву. І першая думка, што зараз яе заб'юць. То бок я нават не чула, што мне гавораць. Хто там прыехаў, што ад мяне хоча. Я бачыла, што маю сабаку збіраюцца забіць. А ёй на той момант ўжо было больш за 10 гадоў, то бок яна была як нашая сям'я, так, кавалачак такі. Я выскачыла просто, я нават не памятаю, абулася я ці не, я выскачыла, каб яе не забілі. Я просто пачала крычаць, што не чапляйце сабаку, я зараз яе куды-небудзь закрыю, каб яна просто не гаўкала. Я просто стала паміж імі. Паміж сабакай і тым амонаўцам, які ў яе цэліўся. Я яе зачапіла, вярнулася ў дом, але яна так мяне абараняла, што парвала цэп. І цэп быў сапраўды такі, тоўсты, і мой тата быў дома. Ён кажа, я зараз яе завяжу, таму што яна прама дамоў прыбегла і мяне абараняла. Я разумею, не кожны дзень злыдні нападаюць на дом.
І ну вось гэта ўсё бачылі дзеці. Пасля гэтага тата там зачапіў неяк гэтую верту, на мяне апранаюць кайданкі, яны пачынаюць крычаць, пакуль там шукаюць тых, хто будзе там панятымі. Да мяне прыехалі мне падаецца, два супрацоўнікі ГУБОП і 4 амонаўца. 4, так. І вось, ну, я разумею, што вось гэта выклікае усмешку, але дзеці былі напужаныя настолькі, што яны, не толькі яны, і я, і тата мой, проста не разумелі, што адбываецца, таму што вось такая нечаканасць, так? Калі ты толькі прачнуўся, ты яшчэ там, я яшчэ кавы не папіла, толькі пераапранулася у адзенне і на табе здрасце. Што яны хацелі, вось, калі вы ўжо пабачыліся, якая была А яны адразу нічога не паведамілі. Я стала пытацца, што адбываецца, чаму вы прыехалі, на якой падставе, што ўвогуле будзе. Мне сказалі, што да іх паступілі нейкія дадзеныя, нібыта я у нейкім тэлеграм-канале забароненым размясціла даныя нейкага міліцыянера. Я нават прозвішча яго не памятаю, того міліцыянера, я яго не ведала. І яны прыехалі з вобшукам. Што яны шукалі, я не ведаю. Ну, то бок, мне нават ніхто нічога не патлумачыў. Яны нават і не прадставіліся. Гэта я ўжо стала патрабаваць, хто вы такія, ну, хто, вось, вы ўварваліся да мяне дамоў, хто вы. І пасля гэтага адзін з губазікаўцаў дастаў з кішэні такую налепачку, губопік, і наляпіў сябе на кішэню, так? А я кажу, ну, слухайце, такую налепачку я магу дастаць з кішэні і наляпіць сабе на лоб, але гэта не значыць, што я вось супрацоўнік. Я папрасіла, каб мне паказалі нейкае пасведчанне, яны паказалі, але я не паспела нават пачытаць прозвішча, там, імя, дзеля таго, каб запомніць хоць штосьці. Ён сказаў, што гэта мае праблемы, ну, я табе паказаў, усё. А другі нават і не паказаў, нават не дастаў з кішэні. Вось. І, ну, на фоне таго, што дзеці былі ў шоку, яны там пачалі ўсё крычаць, штосьці там даказвалі мне, я проста... калі на мяне апраналі кайданкі, мой тата нібы рынуўся так у іх бок, типа, не трэба, дома дзеці, і яго ўжо збіраліся пакаваць тварам у пол, але тады ўжо я рынулася, таму што у таты на той момант было хворае сэрца, ён чакаў на аперацыю, і я вельмі хвалявалася за яго, каб яму не стала дрэнна. Ну, я ім растлумачыла, што у таты дрэнны, ну, там праблемы з сэрцам, не чапайце яго. І яны сталі яго выправажваць. Нібыта ты тут не жывеш, давай адсюль сыходзь. І я проста папрасіла тату, каб ён забраў дзяцей, каб дзеці гэтага не бачылі. Каб, ну, хоць штосьці вось засталося для іх вось невідавочным і небачным, каб ім было трохі лягчэй. Бо я больш хвалявалася ў той момант не за сябе, а вось за дзяцей і за тату. І іх насамрэч вось адпусцілі, яны пайшлі ў парк гуляць, пакуль прахадзіў вобшук. Вось, доўгі час... Прабачце, як вы сябе адчуваеце? Я разумею, што гэта вельмі цяжкая для вас гісторыя. Мы можам працягваць ці лепей перайсці да іншых пытанняў? Так, мы можам працягваць. Ну, гэта не лёгкая гісторыя, але... Да, прабачце, таму мяне самога зараз ад гэтай ненавісці нейкай несправядлівасці разрывае ўнутры, але... Прабачце, давайце працягнем. Пакуль праходзіў вобшук, ну, па-першае, яны доўгі час не маглі знайсці тых, хто пойдзе панятымі. Таму што усе суседзі мяне добра ведалі, усе суседзі добра ведалі, як мяне звальнялі, наколькі гэта было для мяне складана, таму што мы жылі побач, мы з усімі мелі нейкія стасункі, усе ведалі, кім я была, з-за чаго мяне звольнілі, што, ну, вось, з-за нейкіх там невядомых падстаў, так? То бок камусьці штосьці там не спадабалася і вось узяць і звольніць чалавека. І тут яшчэ і затрыманне. І адзін з панятых быў чалавек, які проста праходзіў па вуліцы, яго проста супынілі і сказалі, ты будзеш. А другім чалавекам была жанчына, яна там праз пару дамоў ад мяне жыла, яе проста
ёй схлусілі, што калі яна не пагадзіцца ісці, то яна будзе несці нейкую адказнасць. Але пасля таго, як яна пабывала ў мяне на вобшуку, ёй 3 разы выклікалі хуткую дапамогу. То бок яна настолькі хвалявалася за гэта ўсё, што ёй потым стала вельмі дрэнна. І яна потым у мяне прасіла прабачэння. Я ёй сказала, што вам няма за што выбачацца, гэта вы тут увогуле не вінныя, гэта не вы ўсё гэта рабілі, але яна адчувала сябе вось такой, віннай, так, нібыта яна саўдзельнікам была. Яна кажа, што я, калі пабачыла гэтыя шкафы, амонаўцы, так, і якія тыкалі ў цябе аўтаматамі, і стаіш такая ты, паміж імі такая малая, і ў гэтых кайданках, яна кажа, я ўвогуле не разумела, што адбываецца, таму што, што ты супраць іх 4 шкафоў можаш зрабіць. А вобшук, каб вы разумелі, праходзіў так, што адзін стаяў заўсёды перада мной і цэляў у мяне, а другі стаяў у мяне за спіной і таксама цэляў у мяне. То бок падчас усяго вобшуку на мяне былі напраўленыя 2 аўтаматы. Так? І губашлёпы ўжо там хадзілі. Можна, я іх підарамі называю. Хадзілі па доме і штосьці шукалі. Яны выкідалі на падлогу ўсе дзецкія рэчы, яны выкідалі на падлогу ўсё, што было. З маёй шуфляды яны выклалі ўсю ніжнюю бялізну поўнасцю на ложак, расклалі гэта, я не ведаю дзеля чаго. Але вось майго былога мужа, бялізну яны не чаплялі. Яны проста адкрылі і закрылі. Ім гэта было нецікава. Вось, нейкія, прабачце, секс-забаўкі яны ў мяне пыталіся знайсці ў шафе. Навошта ім гэта я не пыталася, але, вось, штосьці у хлопцаў, можа, нейкія пытанні з гэтым ёсць, не ведаю. Што яны шукалі, насамрэч, я не ведаю, але нічога не знайшлі, і мяне забралі ў РАУС. Забралі ў РАУС, у 9 гадзін раніцы яны да мяне прыехалі, каля 11:10, 11:10 мы былі ўжо ў РАУСе, то бок вось 2 гадзіны з кавалкам, гэта ўсё адбывалася ў мяне дома. І 10 каля 11, перад тым, як мяне забралі, прыехаў былы муж, і пакуль там, не каля 11, гэта было раней, таму што мы толькі адзін пакой яны толькі тады абшукалі, і яго проста не пусцілі ў дом, і ён увесь гэты час, пакуль быў вобшук, пакуль у мяне цэліліся 2 вось гэтыя мапаўцы, ён стаяў з 3-м мапаўцам пры дзвярах у дом і смяяўся. І для мяне гэта было ўвогуле нешта незразумелае, нейкі жах, таму што вось, калі твае суседзі так рэагуюць, да, і яны неяк супержываюць, а той чалавек, ад якога ў цябе 3 дзяцей, ён стаіць і там жартуе з гэтымі катамі. Гэта... Я не ведаю, як на такое рэагаваць, але я была шакаваная, так. Прабачце за тое, што я падняў гэтую тэму, яна вельмі важлівая. Я ўпэўнены, вы пачуеце словы падтрымкі у каментарах. Я думаю, я падытожу, мы больш не будзем менавіта на гэтую тэму, таму што насамрэч гэта складана, я бачу і вам. Вось, давайте просто зробім высновы таго, што, я паўтаруся, калі ты спрабуеш сесці, гуляць у шахматы па правілах, а цябе б'юць ножом, ты не пераможаш. Гаспадарства, нам трэба прыйсці да таго, што наша барацьба павінна быць таксама жорсткай. І вось я чую гэтую гісторыю, мяне самога разрывае ад ненавісці, ад таго, што адбываецца, і я не можу паўплываць на гэтую сітуацыю, але няхай для галубазікаў і педамапаў не будзе, не ўзнікаюць пытанні, калі проста з імі будзе тое самае. Калі ён налепку хоча на карман, то ў яго налепка будзе толькі на вялікім пальцы нагі. Вам дзякуй за пазіцыю, дзякуй за тое, што вы такая моцная, даеце бой, і сабака ваша
ледь не загрызла. І вось вы, рызыкуючы насамрэч здароўем, можа быць і жыццём, здароўем дзяцей, вы трымаецеся за свае ідэалы, за тую будучыню, у якую мы ўсе верым. Па-першае, хочу попросіць прабачэння, што мы неяк, я зараз, што мужыкі не маглі паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Я адчуваю нейкую калектыўную адказнасць такую, і мне саромна. І я вельмі хочу падзякаваць за тое, што такія людзі, як вы ёсць. І, разумееце, мы не можам не перамагчы, таму што мы ставім маральныя каштоўнасці вышэй за ўсё. І ў нас насамрэч ёсць будучыня. А підары, якія прыслугоўваюць лукашысцкай сістэме, яны проста робяць гулаг. А я не ведаю, што ім сказаць. Я ведаю, што кожны адкажа за ўсё тое, што ён зрабіў. Вось, неяк так. Галоўнае, да суда дажывіце. Тады ўсё стане на свае месцы. Таму што калі вы панясеце заслужанае пакаранне праз суд, то тады не будзе вось гэтых кантрастаў. Бо калі вы пачнеце пачкамі дохнуць да суда, у беларускага народу пытанне з'явіцца, а чаму яны дохнуць? Можа быць, нейкія вар'яты да ўлады ідуць? Да нет. Беларусы ідуць. Давайте пойдем далей. Як вас успрыняла Польша? Вось вы прыязджаеце ў Польшчу і, можа, нейкія перашкоды, альбо, наадварот, нейкія прыемныя моманты адразу з'явіліся? Ведаеце, я увогуле, калі ехала ў Польшчу, я ехала ў нікуды, я мусіла ў 3 валізкі спакаваць жыццё сваё і сваіх 3 сыноў. Гэта было складана, таму што мне трэба было вырашыць, што з сабой браць, а што не. То бок, у цябе вось ёсць нейкі кавалак часу, так? Ёсць дом, ёсць там нейкая праца, штосьці ёсць. А тут ты разумееш, што ты едзеш. Я нават не ведала, дзе я буду жыць, калі я ехала. Я проста разумела, што мне трэба з'язджаць, таму што на той момант паабяцаў мне, што яны за мной вернуцца, і яны б за мной насамрэч вярнуліся, таму што з'язджала я ўжо пасля таго, як пачалася вайна, а я жыла ў Іванова, гэта пры мяжы з Украінай, і там было шмат тэхнікі ваеннай РФ. А я гэтыя дадзеныя перадавала украінскаму баку. І я я магу толькі дагадвацца, таму што калі вось гэтыя губашлёпы штосьці там у мяне ў тэлефоне накапалі, яны былі вельмі давольныя, таму што сам допыт цягнуўся цягам 5 гадзін у Раусе. І яны ўсё штосьці шукалі. І вось штосьці там знайшлі. Я так разумею, што гэта была менавіта нейкая тэхніка. Яны мне паабяцалі, што яны за мной абавязкова вернуцца, што я паеду за імі у гэты раз ужо не ў Іванаўскі Раус, а менавіта ў Брэст. І паабяцаў мне, што я ў іх сяду на бутэльку. Сэнс у тым, што калі я з'ехала ў Польшчу, мяне сустрэлі тут неабыякавыя беларусы. То бок я на сабе ведаю, што такое беларуская салідарнасць. І дзякуй кожнаму, хто мне дапамагаў, хоць маральна нават, гэта насамрэч падбадзёрвае. Мяне сустрэў чалавек, якога я ні разу ў жыцці не бачыла. Прычым я з ім нават не спісвалася. Гэта быў родны брат дзяўчыны, якая мяне таксама ні разу не бачыла. Але яна сказала, што яна мне дапаможа з жытлом. Таму што я разумела, што я не магу сабраць дзяцей, сабраць нейкія там рэчы, і прыехаць з імі проста жыць на вакзале. То бок я мусіла разумець, што у іх будзе хаця б адзін нейкі пакой ці месца, дзе можна пераночыць. І мы вось пераночылі ў гэтага чалавека, якога я ні разу не бачыла. Для мяне гэта было ўсё на стрэсе, таму што я хвалявалася, каб мае дзеці на мяжы не сказалі нічога, што можа паспрыяць неяк таму, што нас не прапусцяць. Так? На той момант майму малодшаму сыну было 4 гады, і ён ужо проста ненавідзеў губашлёпаў, і, як ён кажа, і амонгусаў. То бок, яны ў яго вось гэтым маім затрыманнем
вызвалі такую нянавісць, што гэтаму не трэба вучыць дзяцей, так? Я наадварот старалася гэта неяк згладзіць, таму што я разумела, што у малога дзіцяці не мусіць быць столькі негатыва. Неважна да каго. І вось мы прайшлі гэтую мяжу не без нерваў, але я добра памятаю той момант, калі мы ўжо былі на нейтральнай тэрыторыі, і я патэлефанавала сваёй матулі, я гляджу на гэты высокі плот, на гэтую калючую провалку, і ў мяне такое адчуванне, што я выйшла з-за кратаў. Я просто пачала дыхаць вольна. Я пазваніла, патэлефанавала матулі, кажу: мама, я вольная. Я вольная, у мяне атрымалася, я выехала. Я заплакала, яна таксама там з іншага боку заплакала, але мы разумелі, што на той момант гэта адзіны шанец не трапіць за краты ні мне, ні дзецям. І калі ўжо я была ў Варшаве, бо мы бралі білеты да Варшавы, з Брэста ехалі, вось мяне сустрэў гэты неабыякавы беларус, якому я вельмі ўдзячная і за падтрымку, і за тое, што ён падбадзёрваў, вось ён расказваў, што трэба делаць, рабіць, куды там зараз ісці, што там, дзе як падавацца, што лепей зрабіць перад тым, як падацца на міжнародную абарону. І я магу сказаць, што дзякуючы беларусам, вось у мяне быў гэты кавалак часу дзеля таго, каб тут адаптавацца у Польшчы, маю на ўвазе. І я, дакладна, вось шчыра дзякую кожнаму, хто быў у маім жыцці, і нейкім саветам ці парадай, нейкім там добрым словам пытаўся мяне падбадзёрыць, таму што гэта насамрэч важна. Я проста разумела, што я апынулася ў іншай краіне без мовы, без жытла, без грашэй, таму што калі мяне звальнялі, на мяне ціснулі таксама і выплатамі, у мяне зарплату скарачалі да мінімума. І вось гэта ўсё так падбадзёрвала. І калі з такім сутыкаешся, калі такое бачыш, то ты разумееш, што для Беларусі яшчэ не ўсё скончана, і ты не можаш паставіць крыж вось на ўсім, што было, так? Таму што калі ёсць такія людзі, конечно. Так, таму што гэта падтрымка, і гэта вельмі важна. Узнікла пытанне, па-першае, я таксама дам абратную сувязь. Я калі прыехаў у Польшчу пасля 1,5 гады, як на вайне пабыў, мне таксама дапамаглі і з жытлом, і падацца на міжнародную ахову, дакументы сабраць, кансультацыі і так далей. Спадарства, да чаго я гэта кажу, і вось мы сышліся ў меркаванні з пані Марысяй, што ёсць салідарнасць беларуская, яна працуе. Таму калі будуць пытанні насамрэч, як атрымаць тую дапамогу, міжнародную ахову альбо уцікацтва, легалізацыю ў Польшчы, то калі ласка пішыце ў каментарах, я дам вам кантакты людзей, якія насамрэч дапамогуць. Вось, і да, і насамрэч складана, калі ты ў краіне, дзе ты троху не разумееш мову, ось, і як жытло зняць і так далей. Карацей, пішыце, калі надумалі выехаць, у кожнага сваё меркаванне, беларусы павінны быць і ў Беларусі, але калі ўжо за табой прыйшлі, выязджайце, і Польшча, напэўна, гэта будзе лепшы варыянт, і пішыце, дапаможам. Узнікла пытанне, вось я вас слухаю, таксама на эмоцыі гэта ўсё прабівае, канешне, але вось вы адчулі дапамогу, вось гэтую салідарнасць беларускую. Мне хацелася, у меня адно пытанне, ці неяк вам, можа, дапамагалі якія-небудзь дамсілы, якія кажуць, мы там і палітвязням дапамагаем. А што вы маеце на ўвазе пад словам дамсіла? Дамсіла офіс, напрыклад, офіс. Ой, вы ведаеце, я калі ехала у Польшчу, калі я разумела ўжо, што я буду з'язджаць, я звярталася да Святланы Ціханаўскай, таму што я грукалася ва ўсе дзверы, якія я бачыла. Я разумела, што мне трэба, каб у мяне было жытло, і насамрэч гэта было адно з самых значных такіх пытанняў. Таму што праца можа быць розная, так? Можа быць там рукамі, можа быць там яшчэ нейкая, але жытло гэта першае, што трэба. І мне адказалі, але мне адказалі, што мы не дапамагаем. У гэтым мы не дапамагаем, звяртайцеся там, можа, да нейкіх іншых структур, там, ці нейкіх арганізацый, ці яшчэ да кагосьці. Вельмі
дапамагаюць з парадамі партызанкі, яны даюць добрыя адказы, гэта што тычыцца легалізацыі. Таксама я звярталася ў ЦБС, вось яны мне дапамаглі, таксама пытанне з легалізацыяй. Але простыя беларусы, простыя вось, якія там жывуць побач там дзесьці, так? Вось гэта штосьці неймавернае. Вось гэтая падтрымка, калі ты разумееш, што цябе не ведаюць, але хтосьці там табе раіць, дзе можна знайсці жытло, хтосьці табе прапануе, слухай, давай патэлім разам, так? Таму што ты там не ведаеш мову, і я магу там табе з гэтым дапамагчы. То бок вось праз простых беларусаў я адчула гэтую салідарнасць. Дзякуй, да, просто гэта не першы чалавек, у якога я запытваюсь, вось. Гэта просто для агульнай карціны свету. Я не кажу, што яны нікому не дапамагаюць. Просто што яны кажуць, што дапамагаюць, а насамрэч у каго не запытаешся, халера ведае, дзе там тая дапамога. Але салідарнасць гэта наша ўсё, таму не хвалюйцеся, мы не пераможныя, пакуль мы ёсць, пакуль мы разам. Так, я казаў, што вы яшчэ палітычны дзеяч. Давайте вось пра гэта трошку паразмаўляем. Я так разумею, вы прадстаўнік партыі БХД. Так, беларуская хрысціянская дэмакратыя, так. Чым займаецеся? Да, там? Займаемся. Напэўна, трэба пачаць з таго, што як я ўвогуле трапіла ў палітыку, таму што магу сказаць шчыра, што да 2020 года я можа, была нейкім нават ватнікам, таму што я ўвогуле не цікавілася палітыкай. Мне было не да гэтага, у мяне было нейкае сваё асабістае жыццё, і былі нейкія там такія свае нейкія дробязі, праблемы, не праблемы. Але я насамрэч не цікавілася вось усім, што адбываецца. Мне за гэта сорамна, так. Але на той час у мяне былі трохі іншыя прыярытэты. Потым так сталася, што вось я ў 2020 годзе выйшла, таму што я не магла ўжо больш нават глядзець на гэта ўсё, на тое, што адбываецца. А ўжо калі я трапіла ў Польшчу, я паглядзела, што тыя, хто мусіць штосьці рабіць, палітыкі, нічога не робяць, і, напэўна, трэба брацца мне. Можа, я што-небудзь змагу зрабіць. Можа, яны щось і робяць, просто не зразумела, що, і не бачна. Я не кажу, што яны ўвогуле нічога не робяць, але на той момант я не бачыла працы. То бок я кажу пра сябе, што я не бачыла, што хтосьці робіць тое, што я бачыла магчымым зрабіць. Ну і я вырашыла, што, напэўна, трэба мне ісці ў палітыку, трэба штосьці пытацца зрабіць самастойна. Ну, калі вось... Ну, а хто? Ну, так. Ну, а хто, калі не мы. Таму яшчэ прапанова прагучала ад кіраўніка партыі Георгія Дмітрука, які зараз выконвае абавязкі, таму што кіраўніком з'яўляецца Павел Северынец, а ён зараз за кратамі. Вось, і мне паступіла прапанова, што ты можаш, калі хочаш, калі жадаеш, прыглядзецца, ну, калі табе там спадабаецца, то можаш заставацца там. Вось, і так сталася, што я трапіла на адзін са з'ездаў, і мне сапраўды было гэта даспадобы, мне гэта прыйшлося, скажам так, па густу. Я там прымала, мне падаецца, актыўны ўдзел, таму што я задавала пытанні, я рабіла прапановы, ну, то бок, як кажуць, крытыкуеш, прапануй, так? Ну і вось, калі ў мяне была крытыка, я прапанавала штосьці тое, як я бачыла, і вось так я трапіла да партыі БХД. У прошлым ужо, атрымліваецца, годзе мяне абралі кіраўніком моладзі партыі беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў. Таму зараз я не проста чалец партыі БХД, яшчэ і кіраўнік моладзі. Круто. Так, вы балатаваліся ў КР, не прайшлі. Шкадуеце, не шкадуеце? Ну, мы балатаваліся ад фракцыі «Салідарнасць». Гэта было сумеснае балатаванне партыі беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў і народнай грамады. І балатаваліся чаму? Таму што былі нейкія надзеі на тое, што з КР можна зрабіць працоўную структуру. Так? Не трапілі ў КР, я не магу сказаць, што я вельмі нейкая там была засмучаная гэтым. Ну, гэта проста ўсё вопыт жыццёвы, так?
Ну, а гледзячы зараз на тое, што адбываюцца ў КР, можа, і дзякуй Богу, што не трапілі. Дякую. Да-да-да. Мы бачылись з вами на гэтых дэбатах. Ось, да, памятаю. А мне пашчасціла прайсці. Ці не пашчасціла. Тут вось я пакуль не разумею. Так, добра. Так, з КР. Ну, давайте тады, напэўна, пра КР наступным разам я ўжо больш падрабязна раскажу. А мы з вами адкрыем карты і памятаеце, я ўжо заяўляў з Хелен Мінскай, ёсць такі законапраект ці праект аб інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і прыняццё новай формы гібриднай акупацыі. Так вось, Марыся ўваходзіць у каманду, з якой я працую. Вось, калі ёсць пытанні гаспадарства наконт інтэрвенцыі, новай формы гібриднай акупацыі, калі ласка, пішыце і далучайцеся да грамадскага абмеркавання. На гэтым тыдні будзем ладзіць некалькі зумаў з рознымі людзьмі і тлумачыць сваю пазіцыю. Таму што ў мяне ўзнікла пытанне наконт акупацыі Беларусі менавіта з-за таго, што гэтае пытанне ніхто не прасоўвае. Падкрэслю, вельмі складана ісці, калі ты проста на энтузіазме з людзьмі, якія заахвочаны вольнай Беларусю, а не навучыліся жыць пры змаганні за Беларусь. Гэта вельмі розныя рэчы, таму што калі ты трапляеш вось у гэтую пастку вызвалення Беларусі, то ты зацікаўлены, каб яно было даўжэй, таму што табе выдзяляюць фінансы, ты ўжо звыклы так жыць, прычым ты жывеш, ну, калі не ідэальна, то вельмі добра. І калі вось я бачу гэта, я пачынаю разбірацца вось у гэтай нашай беларускай апазіцыі, палітыцы, я проста разумею, у якім стане зараз палітвязні і якія яны выходзяць, і вось я з імі сустракаюсь, таксама размаўляю. Ну, пытанне ўхапае да людзей, якія сказалі, заявілі, што яны будуць змагацца за беларускую нацыю. Прычым сродкі ёсць, ну, а вынікаў не мае. Хаця, можа, і ёсць вынікі. Не так даўно, колькі учора, пазаўчора, я проста не ведаю, калі інтэрв'ю выйдзе, мы там у запісе робім, новы пашпарт выйшаў. Прыгожы такі, чырвоненькі. Ну, па-першае, ён яшчэ не выйшаў. Ну, выйдзе. Ажно за 97 гэтых еўра. Ну, скажыце сваю пазіцыю вось наконт пашпарта. Ці рана яшчэ щось казаць? Я не ведаю, якая пазіцыя наконт пашпарта, але я ведаю, што я на сённяшні дзень не рабіла б гэты пашпарт, таму што ў мяне ёсць сумневы наконт бяспечнасці дадзеных. На жаль, неаднойчы ўжо былі гэтыя злівы дадзеных беларусаў, неаднойчы былі такія нейкія падставы беларусаў, нават у тым ліку, якія знаходзяцца на зямлі. І вось ужо ўспаміналі тут пра Азарова, калі гэта было зроблена перад каардынацыйнай радай, перад выбарамі. І вось цяпер гэты выпадак, калі таксама... Чэсныя людзі. Так. Ну, атрымліваецца, можа, не настолькі і чэсныя. Можа, не настолькі і людзі. Можа, але ну, для мяне гэта ўсё жудасна, калі жыцці людзей для іншых людзей нічога не каштуюць. І жыцці, і бяспечнасць. І вось за бяспечнасць дадзеных, якія людзі будуць перадаваць самастойна, яшчэ за гэта... Прабачце, за тое, што ты перадаў дадзеныя, табе яшчэ трэба заплаціць 97 еўра. Ну, для мяне гэта цікава, хто будзе адказваць, ці будуць адказныя, ці зноў яно будзе так, як вось ужо праходзіла неаднойчы, так, на жаль. Ну, я упэўненая, што я зараз не бачу нейкай абароны вось беларусаў, іх дадзеных і ўсяго астатняга. Таму на фоне гэтага ўсяго, ну, менавіта я не буду рабіць гэты пашпарт. Я вас пачуў, слухайце, мне цікава разабрацца з гэтым пашпартам. Таксама у вас грамотная пазіцыя наконт таго, трэба пачакаць. Трэба пачакаць, можа быць, што-небудзь з ім і
будзе зразумела з гэтым пашпартам. На сённяшні дзень ён выглядае, хтосьці ў каментарах пісаў, як сувенір. Ну, слухайце, калі быць шчырымі, што гэта за пашпарт, калі яго на сённяшні момант ніхто не прызнае, ніякая краіна. Ну, гэта не пашпарт, гэта насамрэч сувенір. Таму, ну, калі быць ужо шчырымі і называць рэчы сваімі імёнамі, калі б вось тыя, хто яго друкуе, сказалі, што ну вось вы можаце набыць сабе сувенір, які можа калі-небудзь стане пашпартам, то гэта была б іншая справа. А зараз яны піхаюць ідэю пашпарту на фоне нейкага сувеніру. Ну, насамрэч, на сённяшні момант гэты пашпарт не вызнае ні адна краіна Еўразвязу. І дзеля чаго робіцца гэты планавы масавы збор інфармацыі пра беларусаў? У тым ліку трэба беларускі пашпарт, трэба легальна пацвердзіць, што ты легальна ў краінах Еўразвязу, і плюс біяметрыя. Дзе гэта будзе храніцца? Хто будзе адказны за даныя? Кабанчук. Напэўна. Ладно, гэта жарт. Калі ўзгадалі Вадзіма, то я думаю, што ён сам патлумачыць сваю пазіцыю. На мяне ёсць абурэнне, да мяне ёсць пытанне, але я думаю, што гэты чалавек, ён дарослы і сам адкажа за тое, што там у яго адбываецца. І у полі інфрапрасторы мы бачым гэтага чалавека. Так, згодны наконт пашпарта, давайте пачакаем 2-4 тыдні, можа быць, що зменіцца, можа нейкая краіна пацвердзіць тое, што яна яго прымае як дакумент. Але ў мяне таксама моцнае абурэнне наконт таго, што якога ляду ён за грошы, ну, гаспадарства. Вы атрымоўваеце гранты, вы асвойваеце гэта і яшчэ і прадаёце. Ну, блин. Ладно. Абмеркавалі трошку гэтую тэму. Абавязкова працягнем, таму што гэта трэба закрыць пытанне. Павінна быць кропка. Калі гэтая ідэя ўзнікла, нешта доўга мы марнуем час і не можам прыйсці да таго, што гэта пустышка. Ну, альбо дакажыце нам іншае. Так, не буду больш зацягваць час. Можа быць, пра штосьці хацелася яшчэ расказаць, а я проста не запытаўся. А я не ведаю, пра што расказаць. Ну, все, тады добра. Тады такія будуць кароткія пытанні для прасоўвання беларускай мовы. Беларускамоўнае кіно якое-небудзь можна параіць гледачам? Я не ведаю. Я гляджу на Кінакіпе. Кінакіпа. Так, можна знайсці шмат фільмаў на беларускай мове. Мультфільмаў таксама. Перакладзеных. Так, добра. Кніга? Кніга «Каласы пад сярпом тваім». Выдатна, класіка. Вы не першы чалавек, хто яе раіць. І я спадзяюся, што людзей, якія яшчэ не чыталі, становіцца меней і болей тых людзей, якія ўсё ж таку чытаюць. Вось я, дарэчы, перачытвала яе нядаўна, і я зараз разумею, чаму яе забаранілі ў Беларусі. Таму што там менавіта вось такія падставы пра абурэнне беларусаў і вось такая экстрэмісцкая кніга. Ну, гэта гісторыя, яна цыклічна. Ну і песня. Песня. Альбо музычны гурт які-небудзь. Не ведаю, «Купалінка» мне падабаецца. Песня «Купалінка». Я зразумеў. Так. Так, добра, дзякуй. Слухайце, дзякуй за інтэрв'ю. Яшчэ раз хочу попросіць прабачэння за тое, што выклікаў столькі эмоцыяў. Ось, усё ў нас атрымаецца, таму што мы вартыя гэтага, таму што мы кладзем самае дарагое, што ў нас ёсць, амаль што ўсё. Таму што Беларусь вышэй за ўсё. І у нас все атрымаецца. Дзякуй. Дзякуй за сустрэчу. Купалинка, купалинка, темная ночка, одежда твоя точка.